Адчыняюцца вокны на высокіх паверхах, вылятаюць паэты да таго, хто там зверху. Не спыніш ты іх, не зробіш нічога. Гэта звыклая рэч, шлях паэтаў да Бога. Гэты край безнадзейны асвятлялі і грэлі, і праз рыфмы і рытмы на рэальнасць глядзелі, але ўсё як заўсёды, іх тут не прызналі, і яны ж далёка, і яны ж не з намі. Яны стваралі свой час, ляцелі стрэлы іх фраз проста ў душы, праз вочы. Яны зараз лятуць, іх можна ў сэрцы адчуць, калі толькі захочаш. І паміж радкоў чытаеш іх лёс, вечны сум і лёс паэтаў, нібы кроўямі мы працятыя наскрозь словам светлым. Уначы ты запаліш адзінокую свечку, два радкі прачытаеш, і наблізіцца вечнасць, і тады зразумееш таямніцы, сакрэты, гэтым полымем чыстым неспадзеўна сагрэты. Радасць, роспач, надзея, падманутая вера, усе пачуцці радкамі на балюткай паперы. Ты адчуй сваё сэрца, што паскорана б'ецца у сумоўі сугучна з паэтавым сэрцам. Яны разбураць твой сон, ты чуеш велічны звон, бачыш цені паэтаў. Яны заўжды між людзей, яны ў віры падзей, ты памятай пра гэта. І паміж радкоў чытаеш іх лёс, вечны сумны лёс паэтаў, нібы прамянямі мы працятыя наскрозь словам светлым. Адчыняюцца вокны на высокіх паверхах, вылятаюць паэты да таго, хто там зверху, і не спыніш ты іх, не зробіш нічога. Гэта звыклая рэч, шлях паэтаў да Бога. І.